Гісторык, доктар навук Юрый Фельштинскі назваў дату, калі ўсё зменіцца. Для Беларусі, Украіны не факт, што для Расіі. Гэта 20 студзеня 29 года, калі Дональд Трамп перастане быць прэзідэнтам Злучаных Штатаў. Ну, з гэтым можна паспрачацца. Але Фельштинскі разважаў над стратэгічнай дылемай, з якой нельга паспрачацца. Ключ да паразы Расіі ў гэтай вайне. Вось самы просты і хуткі спосаб ляжыць у Беларусі. Які ключ да перамогі Украіны ў гэтай вайне. Гэта Беларусі. Ключ да бяспекі ва ўсёй Еўропе. Вось чаму Беларусь настолькі важная. Вайна 22-го года, наступ на Кіеў пачынаўся з Беларусі, а план быў, каб скарыць Украіну за 3 дні і паставіць на калені всю Еўропу. Ён у Беларусі, гэты задум, павінен і скончыцца. Калі выбіць Беларусь з расійскай арбіты, яны проста не будуць мець плацдарму для наступу, праект расійскай імперыі скончыцца. Хоць пакуль Лукашенко абкручвае палітыкаў з розных краін як дзяцей і захоўвае гэты ключ ад сваёй улады у сябе ў кішэні, але пабачыце, все скончыцца аперацыяй па Беларусі. Калі вы хочаце паглядзець поўную версію відэа, заходзьце ў Ютубе на канал Радыё Рацыя і пабачыце доўгае інтэрв'ю з Юрыем Фельштинскім.